Правкам прадпрыемства «Гомельтранснафта Дружба» далучыўся да дабрачыннага марафону «Скрынка смеласці». Мэта акцыі – дапамагчы дзецям, якія праходзяць працяглае лячэнне ў медустановах. Супрацоўнікі прадпрыемства маглі набыць гіпсавыя фігуркі і пакласці іх у «Скрынку смеласці». Заўтра гэтыя сувеніры атрымаюць маленькія пацыенты Рэспубліканскага навукова-практычнага цэнтра радыяцыйнай медыцыны і экалогіі чалавека. Фігурка, якую можна расфарбаваць, абавязкова надасць дзіцяці смеласці. Завтра мы эти подарки передадим в наш республиканский центр радиационной медицины. Вот, я думаю, что каждый ребенок, который увидит эту игрушку, возьмет ее в руки, забудет немножко о тех горестях, которые ему причиняют все-таки лечение, и почувствует себя чуть-чуть смелее и чуть-чуть здоровее.